Для развіцця турызму ў паўночным рэгіёне прапануюць 116 аб'ектаў нерухомасці, якія не выкарыстоўваюцца. Адпаведны пералік сфарміраваў камітэт дзяржмаёмасці аблвыканкама. Для рэалізацыі інвестпраектаў іх могуць перадаць бязвыплатна. Найбольшая колькасць будынкаў размешчана ў Пастаўскім, Глыбоцкім і Аршанскім раёнах. Гэта былыя школы, дзіцячыя сады, клубы. Ёсць і аб'екты гісторыка-культурнай каштоўнасці. Один из самых интересных объектов – это усадьба Гребицких, которая расположена в агрогородке Ореховна Ушачского района на берегу живописного озера. Ранее, в 2020 году и 2025 годах, усадьба уже была продана на аукционе за базовую величину инвесторам из Минска, но, к сожалению, у новых собственников не получилось осуществить задуманное, и усадьба возвращена в собственность государства. В этом году она будет снова выставляться на аукционе. Бывший усадебный дом помещика Станислава Глазко, расположенный на живописном берегу озера в Рассонах, уже передан для реализации инвестиционного проекта. И в случае успеха это будет яркий положительный пример сохранения объектов историко-культурных ценностей Витебской области и привлечения инвестиций в наш регион. На базе палаца на беразе возера ў Расонскім раёне інвестар плануе стварыць гасцініцу з міні-кафе. Аб'ём інвестыцый больш за 1 мільён рублёў. У перспектыве аб'ект можа стаць кропкай прыцягнення для жыхароў Беларусі і гасцей з іншых краін. Віцебская вобласць валодае унікальным прыродным ландшафтам і гісторыка-культурнымі каштоўнасцямі. Развіццё турыстычнага патэнцыялу – адзін з ключавых момантаў праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця рэгіёна на 2026-30 гады.